Рыцары ў даспехах, лучнікі з арбалетамі, прыгожыя дзяўчаты. Мсціслаў пагрузіўся ў сярэднявечча. Гістарычны фестываль з рэканструкцыі паядзінкаў былых часоў сабраў у старажытным горадзе тысячы гасцей. Сёлета дух высакародных воінаў вітаў па замкавай гары ў 10-ты раз. Да, мы рыцари. 4 года мы ремесленниками делаем керамическую посуду и время от времени на фестивалях деремся. А как оказалось, что вы почувствовали себя рыцарем? Свят сказал, хочу меч и хочу драться. Вот и ребенок теперь вместе с папой на фестивалях занимаемся историческим фехтованием. Ты знаешь, кто такие рыцари? Да. Кто они? Они вои. А твой папа? Рыцарскі фэст у Мсціславе – адзін з буйнейшых у краіне. Мінск, Брэст, Смаленск – вось той невялікі спіс гарадоў, з якіх сёлета даехалі госці. Как впечатление от увиденного? Отличное. Очень здорово все так. Хорошо. Масса удовольствия. А как ты думаешь, кто такие рыцари? Несколько минут, чтобы ему было весело и... Сильные, отважные мужчины. У тебя в школе такие есть, парни? Итак, внимание! Да. Битва! А как они проявляют это? Драками на переменах. Таких забаў на фестывалі хапала. Паядынкі пешых рыцараў, спаборніцтвы лучнікаў, баі за караля і шмат рамантычнай музыкі і абавязкова танцаў. Рыцарскім фэстам гэтымі днямі жыў увесь Мсціслаў. Паза межамі замкавай гары разгарнуліся гандлёвыя рады з вырабамі майстроў, цацкамі і каруселямі. За 3 дні рыцарскага фестывалю яго наведалі амаль 15 тысяч гасцей. Андрэй Шуляк, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.